Вось так. Ой. Ой, дякую, Феечка, што вы мне дапамаглі. І табе, Буслік, дзякуй, што запрасіў пагуляць. Я вельмі люблю ўспамінаць гульні свайго дзяцінства. Ой, а ўсе гледачы ўжо сабраліся. Добрый вечар, даражэнькі. А вы сёння таксама гулялі са сваімі сябрамі? А можа, хтосьці, як і мы, высокую вежу пабудаваў? Добрый вечар. А хто гэта да нас завітаў? Ці не Яна, толькі што ў яе за касцюм? Ты Яна ці не? Я Яна. Ты на баль збіраешся? Возьми нас, Яночка, калі ласка. Мы вельмі з Буслікам любім танчыць. Мінуэт, мазурка. Нікуди я не збіраюся. Тады на што ты сховалася адна за гэтай маскай? Давай здымем. Не-не-не-не. Яночка, ты чаго? Ты так і будзеш хавацца адна за гэтай маскай? Так і буду. Ой-ой-ой, што з табой? Раскажы нам, мы табе дапаможам. Вы мяне не пазнаеце. Ды мы ўжо цябе пазналі. Ты наша Ліска. Сабралася на карнавал, але на які не гаворы. Так, я стала другога колеру. Ну якога? Чырвонага, жоўтага ці шэра-бура-малінавага. Я стала укропачкі. А давай паглядзім. Так. Ой, Яночка, ты сапраўды ўся ў зялёныя гарошкі. Ай, так незвычайна. Ой, што тут незвычайнага, Буслік? Я зараз такая непрыгожая. А хто табе сказаў, што ты непрыгожая? Ты просто крыху інакш выглядаеш, толькі і ўсяго. А зялёныя гарошкі гавораць пра тое, што ты хварэла на вятранку. Але зараз мы бачым, што ты ў поўным парадку. Дакладней, у поўным горошку. Вы правильно вызначылі. Доктор сказаў, што моя вятранка прайшла, але кропачкі ад зялёнкі засталіся. А ты такая вясёлая ў гэтай кропачкі. Атрымліваецца, калі вы мяне бачыце, вам хочацца з мяне смяяцца? Што ты, Яночка? Буслік хоча сказаць, што нават з гэтымі кропачкамі ты вельмі прыгожая. Менавіта так, вясёлая і прыгожая. Гэта вы мяне спецыяльна суцяшаеце, а на самай справе я на зялёную жабку падобная. Ты хацела сказаць на прынцэсу жабку? А яна, між іншым, самай прыгожай прынцэсай была. Правда? Хіба ты на казку забылася? Я сёння з самай раніцы спрабавала свае зялёныя кропачкі з тварыка змыць. Цёрла, аж 2 куски мыла змыліла, а зялёнка нікуды не знікла. Яночка, кропачкі знікнуць. Пачакай некалькі дзён. Тады некалькі дзён я пахаджу ў гэтай масцы. Феечка, дапамажыце мне яе надзець. Дапамагу, але ў мяне ёсць другі варыянт. Які? Мы наладзім зялёнае свята. Ой, а як гэта? Вельмі проста. А зялёны колер – гэта запрашальны білет на наша свята. Ой, а мае зялёныя кропачкі падыдуць? Яшчэ як падыдуць. А у мяне нічога зялёнага няма, значыць, вы мяне на свята не пусціце? Пусцім, толькі цябе трэба крышачку падзеляніць. Таксама кропачкі намалюеце? Не. Ой. Вось так. Ой, Буслічак, які ты святочны. Правда? І такі прыгожы. І сабе дадам крышачку зялёнага колеру, вось так. І вы, сябры, знайдзіце што-небудзь зялёнае і далучайцеся да нашага свята. Можна ўзяць зялёныя шарыкі. Вось. Зялёную машынку. Вось. Зялёныя кветкі. Вось. А яшчэ можна ўспомніць загадкі пра ўсё зялёнае. Ой, а можна я пачну? Можна, Яночка. Отгадайте загадку. Так. На окенце ложик. Ни головы,
Может, кожик на кінці? А ці не загадала Яночка про колючую кветочку? Отгадка кактус! Ён самый! Тады і ў мяне загадка. У зялёнай хатцы цесна сядзяць братцы, самі быццам калабкі. Адкажыце, хто яны? Ой, братцы і калабкі, ды яшчэ зялёныя. А ці не про зялёны горошак твоя загадка? Менавіта пра яго. А зараз я задам пытанне. Які колер светафора дазваляе пераходзіць дарогу? Зялёны! Менавіта так. Спадзяюся, што і сябры нашы гэта вельмі добра памятаюць. Ну а зараз я аб'яўляю зялёны колер для прагляду мультфільма. Глядзім! Ну а зараз, мае маленькія, надышоў час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Федька, а мы сёння ўбачым сны ў гарошкі. А яшчэ лепш зялёныя! Я абяцаю рознакаляровыя. Добрай ночы, мае маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак.